Больш за паўвека свайго існавання спаборніцтвы збіралі на дарогах Брэшчыны нямала вядомых спартсменаў. У 63-м маршрут трасы праходзіў праз усю краіну. Цяпер у шматдзёнцы іншы фармат. Тур де Брэст праводзіцца на дарогах вобласці. Ад юніораў да майстроў спорту міжнароднага ўзроўню. Сёлета на шматдзённай гонцы 53 спартсмены. Кожны дзень яны пераадольваюць дыстанцыю больш за 100 кіламетраў. Для спартсменаў велагонка этап падрыхтоўкі нацыянальнай зборнай да чэмпіянату свету. По развитию гонки стараемся каждый год что-то добавить нового и интересного для того, чтобы привлечь интерес к соревнованиям. Каждый год дополняем какими-то новшествами, поэтому мы развиваемся. Молодежь также, которая сегодня здесь представлена, едут со взрослыми, более именитыми соперниками, товарищами по команде. Очень много у нас участников мастеров спорта международного класса в гонке присутствует. Конечно, это для молодежи большой пример. Они это все видят, чувствуют, и это дает возможность им стать на класс выше. На кожным новым фінішы першая тройка гоншчыкаў традыцыйна атрымлівае майку спецыяльнага колеру – белую, жоўтую або зялёную. На наступных стартах яна і адрознівае лідараў. Для удзельнікаў атрымаць такую майку – асаблівы гонар. Алексей Шнурко ўжо мае падобную за мінулы этап. Уражэнец Беларусі Алексей выступае за вельмі прэстыжную кітайскую каманду, але сёння вырашыў паспрачацца на роднай зямлі і, канешне, падрыхтавацца да наступных стартаў. Ты всю гонку 100 километров, там 120, 150, ты практически едешь в одного. То есть, ветер ловишь постоянно, ты не отдыхаешь никогда. Поэтому сама дистанция дает сложно постоянно. Ты не посидишь ни за кем. Поэтому так вот. Ну и плюс гравейка, да, это организаторы усложнили, конечно, этот путь. Зато интересно. Маршрут шасейных гонак пачаўся ў Каменцы, а скончыцца ў Бярозе. За пераадоленую ўжо дыстанцыю веласіпедысты траплялі ў розныя сітуацыі, але ні дождж, ні сонца не перашкодзіць шляху да перамогі. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».